Усім добрый дзень, 31 урок па тэмах абагульняльнае слово пры аднародных членах сказа і таксама параўнальныя звароты ў сказах. Я не хацеў гэтыя тэмы даваць паасобку, каб відэа не выйшла на 3 мінуты. Пачынаем нашу працу. Абагульняльныя словы пры аднародных членах сказа абазначаюць шырокае родавае паняцце, аднародныя члены відавыя, індывідуальныя паняцці. За вечар усё ўспомнілі, і дзяцінства, і вучобу, і агульных знаёмых. Усё падразумявае і дзяцінства, і вучобу, і знаёмых у дадзеным прыкладзе. У ролі абагульняльных слоў часта ўжываюцца азначальныя і адмоўныя заменнікі увесь, усякі, ніхто, нішто. Прыслоўі усюды, заўсёды, ніколі, нідзе, а таксама назоўнікі, прыметнікі, дзеясловы і нават спалучэнні слоў. Заўвага, абагульняльныя словы і аднародныя члены сказа з'яўляюцца адным і тым жа членам сказа. Абагульняльнае слова можа стаяць па-рознаму. Напрыклад, яно можа стаяць як перад аднароднымі членамі сказа, так і пасля іх. У залежнасці ад гэтага ставіцца пэўны знак прыпынку, двукроп'е ці працяжнік. Неабходна ведаць на зубок наступныя правілы, якія я зараз вам буду даваць. 3 пункты. Першае. Пасля абагульняльнага слова перад аднароднымі членамі ставіцца двукроп'е. Усё было ў гэтых песнях. Прастор, шум, шелест. Усё гэта абагульняльнае слова, яно стаіць перад аднароднымі членамі сказа, таму мы ставім двукроп'е. Заўвага, калі пасля абагульняльнага слова перад аднароднымі членамі ёсць словы, а іменно, а менавіта, напрыклад, то перад імі ставіцца коска, а пасля двукроп'е. Сярод грыбоў ёсць ядавітыя, напрыклад, двукроп'е, бледная паганка, некаторыя віды мухамораў, апенька несапраўдная і іншае. Гэта вы таксама павінны запомніць, таму што можа сустрэцца. Другі пункт. Калі абагульняльнае слова стаіць пасля аднародных членаў, перад ім ставіцца працяжнік. Трава і дрэва, рыбы, звер, усё расце і водзіцца ў гэтым мілым куточку. Схему можаце бачыць. Калі паміж аднароднымі членамі і абагульняльным словам ёсць пабочныя словы, то працяжнік ставіцца перад пабочным словам, а коска пасля яго. Вось. Можаце бачыць таксама прыклад. І трэці пункт. Калі абагульняльнае слова стаіць перад аднароднымі членамі, а сказ пасля іх мае працяг, то пасля абагульняльнага слова ставіцца двукроп'е, а пасля аднародных членаў сказа працяжнік. Усё разам. І хаты, і поле, і дарога, працяжнік, чарнела ад асенняй і мглы і туману. Заўвага, калі аднародныя члены сказа маюць характар дадатковага тлумачэння, а на абагульняльнае слова прыпадае лагічны націск, то пасля абагульняльнага слова можа ставіцца працяжнік. У лесе кожная мясцінка, лужок, палянка, баравінка, асобны твар і выраз мае. Першая частка нашай лекцыі на гэтым акончана. Я лічу, што вы павінны вывучыць з гэтай часткі нашай лекцыі, з першай паловы нашай лекцыі, 3 пункты разам з заўвагамі, таму што яны сустракаюцца ў тэстах, гэта без ніякіх заўваг, гэта ўсё сустракаецца ў тэстах. Працягваем нашу працу і разбіраем параўнальныя звароты, якія таксама сустракаюцца ў тэстах вельмі часта. І вы павінны правільна расставіць знакі прыпынку і ці павінны іх ставіць увогуле. Параўнальныя звароты – гэта словы, спалучэнні слоў, якія шляхам параўнання раскрываюць і удакладняюць змест іншых слоў, спалучэнняў слоў у сказе. Гэтыя звароты ўводзяцца ў структуру сказа пры дапамозе злучнікаў як, што, чым, бы, нібы, як бы, быццам. Параўнальныя звароты могуць адносіцца да любога члена сказа, галоўнага ці даданага. Калі пры членах сказа ёсць указальныя словы так, такі і падобныя, параўнальны зварот адносіцца да слова злучэння з гэтымі указальнымі словамі. Ільны такія белыя, што лебядзіны пух. Параўнальны зварот можа быць выказнікам або ўваходзіць у яго склад. На пісьме параўнальныя звароты ў пачатку, у сярэдзіне і ў канцы сказа выдзяляюцца або аддзяляюцца коскамі ў наступных выпадках, калі маюць канкрэтнае параўнальнае значэнне, без ніякіх іншых адценняў. Калі адносяцца да ўказальных словаў так альбо гэтак, так і гэтакі, той, што знаходзіцца ў асноўнай частцы сказа. Заўвага, коскамі выдзяляюцца або аддзяляюцца таксама спалучэнні слоў як адзін, як правіла, як звычайна, як знарок, як цяпер, як заўсёды.
Заўвага, коска перад злучнікам як ставіцца ў спалучэннях ніхто іншы як і нішто іншае як. Таксама вы гэта павінны ведаць, таму што гэтыя прыклады сустракаюцца ў тэстах. Але гэта было вельмі проста, каб не было тых момантаў, тых выпадкаў, калі коску мы не ставім. І зараз мы разглядзім гэтыя 7 пунктаў. Коска не ставіцца, калі параўнальныя звароты з'яўляюцца выказнікамі або ўваходзяць у іх склад. Другое. Калі параўнальныя звароты з'яўляюцца устойлівымі фразеалагічнымі або непадзельнымі па сэнсе выразамі. Трэцяе. Калі параўнальныя звароты ўводзяцца ў сказ пры дапамозе спалучэнняў больш як, менш як, менш чым, не бліжэй як, усё роўна як. Чацвёртае. Калі перад параўнальным зваротам стаяць часціцы не-ні, амаль зусім. Тут параўнанні не маюць дакладняльнага значэння. Пятае. Калі спалучэнні слоў са злучнікам як маюць значэнне ў якасці без адцення прычыны. Вось гэта вось у якасці мы можам замест як падставіць у якасці. І тады мы тут коску не ставім. І вось гэта вось у якасці сустракаецца вельмі часта ў тэстах. Памятаю, колькі я не рыхтаваўся да тэстаў, гэта заданне было амаль у кожным годзе. Калі зварот з як ужыта са значэннем тоеснасці, перад часціцамі нібы, нібыта, як бы, як быццам, быццам, у сказе выражаецца меркаванне, няўпэўненасць, дрэвы быццам крыху пацямнелі. Таксама вось гэты пункт таксама вельмі часта сустракаецца. Ну, вось гэтыя пункты па параўнальным зваротам на сёння гэта ўсё, але вельмі уважліва паглядзіце, таму што сустракаюцца. Калі будзеце практыкавацца разам з тэстамі, то можаце ўбачыць, што гэтай тэорыі хопіць з галавой, і калі вы нават нечага не ведалі, то можаце гэта ўсё вывучыць, калі вы першы раз нешта пачулі, і запомніць. Усім добрага настрою, я лічу, што гэты відэаролік атрымаўся вельмі сціслы, вельмі кампактна і вельмі карысна. Мне будзе вельмі прыемна, калі вы паставіце лайк, калі падпішыцеся на канал і аставіце камент, каб падтрымаць канал. Усім добрага настрою, усім добрага